Кніга лічбаў, раздзел 25. Пражываў тады Ізраіль у Сытыме і пачаў распуснічаць з дачкамі Мааба, якія запрашалі народ на ахвяру багам сваім. Разам яны елі і пакланяліся багам іх. Так прыляпіўся Ізраіль да Баал-Пегора, і ўзгарэўся гнеў Господа. І сказаў ён Маісею: «Збяры ўсіх кіраўнікоў народа і павесь іх на шыбеніцах перад Господам на сонцы, каб абвярнуўся гнеў мой ад Ізраіля». І сказаў Маісей суддзям Ізраіля: «Хай кожны з вас заб'е блізкіх сваіх, якія прыляпіліся да Баал-Пегора». І вось адзін з сыноў Ізраіля прыйшоў і прывёў да братоў сваіх распусніцу мадыянку на вачах Маісея і ўсёй грамады сыноў Ізраіля, якія лямантавалі перад дзвярыма палаткі сустрэчы. Калі гэта ўбачыў Пінхас, сын Эліязэра, сына Аарона святара, ён выбег з сярэдзіны грамады і, схапіўшы дзіду, пайшоў за ізраільцам мужчынай у палатку і прабіў іх дзідаю абудвух, мужчыну і жанчыну праз улоне. Так распачалася кара на сыноў Ізраіля. А загінула 24 000 чалавек. І сказаў Господ Маісею: «Пінхас, сын Эліязэра, сына Аарона святара, адвярнуў гнеў мой ад сыноў Ізраіля, бо ўзгарэўся маёй руплівасцю сярод іх, каб не я сам знішчыў сыноў Ізраіля у руплівасці сваёй. Дзеля таго скажы яму: вось я заключаю з ім мой запавет супакою, і хай будзе гэта яму і нашчадкам яго запаветам вечнага святарства, бо ўзраўнаваў ён за Бога свайго і адкупіў злачынства сыноў Ізраіля. Імя ж таго ізраільца мужчыны, забітага разам з мадыянкай, было Замры, сын Салу, князь з роду і пакалення Сімеона. А забітая жанчына мадыянка называлася Казбі. Была яна дачкой Сура, кіраўніка аднаго з пакаленняў мадыянскіх. І сказаў Господ Маісею, кажучы: «Ваюйце супраць мадыянцаў і забіце іх, бо яны варожа ставіліся да вас і ашуквалі вас праз ідала Пегора і праз распусту Казбі, дачкі кіраўніка мадыянскага, іх сястры, забітай у дзень кары з Пегора».